Усім прывітанне, вы на канале Алівія К. Думаю, па назве ролика вы уже здагадаліся, што тут будзе адбывацца. Я вырашыла зрабіць песню за 24 гадзіны. Атрымаецца у мяне ці не? Пазнаеш у гэтым відэа. Пагналі! Як да мяне ўвогуле патрапіла гэтая ідэя? Я ляжала, пракрастинировала і падумала. Мне вельмі падабаецца песня I'm good, yeah, feeling alright, maybe I'm the house. Таму я раблю гэтае відэа. Ну я вырашыла, што я зраблю пародыю на гэтую песню. І зраблю я не проста так, а за 24 гадзіны. Спадзяюся, у мяне атрымаецца. Давайте, як і ўсе крутыя чувакі, напишем чек-ліст. Господи, что это было? Открываем это и пишем. По-перше, трэба знайсці мінус да песні. По-другое, написать тэкст да песні. По-трэцяе, усё гэта запісаць і склеіць. Ведаю, што вам гэта не асаба цікава, але я спрабавала. Зараз я кладуся спаць, а заўтра распачынаю гэта ўсё і пачынаю працаваць. Я ўсё ж таки не лягла спаць. І нас з мамай прапёрла на тэкст да песні. Вось ужо 21:17, а мы пішам тэкст. І ўсё для вас, подписчика. Таму подпішыся і пастав падабайку. Еще раз. Да. Сметана, йогурты, йогурты. О, на-на-на-на-на. І сачок, і сачок. Цукерки, солодощі, солодощі. Ліпі хрущі. О, цукерки, солодощі і хрущі. І хрущі. На-на-на-на-на. Усім прывітанне, ужо раніца, і я распачынаю гэты чэлендж. Як я ўжо пісала ў чек-лісце, нам, па-першае, трэба знайсці мінус да песні. Знайшла, цяпер трэба яго спампаваць. Заходзім у праграму Adobe Audition. Нажимаем «Файл», «Создать», «Мультитрек-сессию» и называем наш файл. Я, например, назову его «Гимн ежи». Гимн ежи, добро. Вот так. Уставить. Файлы. Выбираем, что нам треба уставить. Теперь включаем нашу другую дорожку и начинаем запись. Я хочу зрабіць эту песню не такой долгой, як в оригинале. Тому мне трохи треба подрэзаць мінус. Зараз я гэта зраблю и вернуся. Раз у нас з вами челлендж 24 гадзіны, я сама прыгатавала сабе яду. Так вот яна выглядае ў разрэзе. Вось пасля астатніх роликаў з ядой вы спытаеце мяне: Алівія, і гэта смачна атрымалася? Ну, если заплюшчыць вочы на тое, што я гэта ўсё перасаліла, то вельмі смачна. Так як тэкст мы учора з мамай написали, я пачынаю записывать песню. Пожадайте мне удачи в комментариях. I'm good, yeah, feeling alright. I'm good, yeah, feeling alright. I'm good, yeah, feeling alright. Окей, записываем. Алівія, пройшло вже 3 хвилини твоєго відео, і ти не записала пісню. Добре. Ну не ўжо. А не, здалося. Ау, ау. Давай на ручки, на ручки. Вынік песні убачце на канале. А цяпер да кліпа. 2, 3, давай. Бежать? Беги! Baby, don't you know I'm good? Еще раз. Блин. Куда? Стой, не беги. Сейчас будешь бежать. Сейчас, подожди, стой. Baby, don't you know I'm good? Ты мне за это не платишь. Baby, don't you know I'm good? I'm good. Давай. 1, 2, 3. Baby, don't you... Baby. Ну куда ты на меня со сковородкой? А со мной няма неудалых кадраў. Радуйтеся, вам не прыйдзецца на гэта глядзець. Чакайце кліп песні на канале, а я пайшла за монтаж.